Стала вядома, хто быў супраць кантактаў Зяленскага і Ціханаўскай, а таксама, што яны абмяркоўвалі на сустрэчы ў Вільні. Рэдактар выдання «Еўрапейская праўда» Юрый Панченка расказаў, што паўплывала на прынцыповы разварот афіцыйнага Кіева, які раней пазбягаў кантактаў з лідаркай беларускай апазіцыі. Па словах Панчанкі, праціўнікам гэтага быў папярэдні кіраўнік офіса Зяленскага Андрэй Ярмак. Але ж усё змянілася, калі месца Ярмака заняў Кірыла Буданаў. Больш за тое, тактыка «не злаваць дзеда» сябе не апраўдала, бо Лукашенка прыцягнуў у Беларусь не толькі расійскую ядзерную зброю, але і арэшнік. Панченка піша, што ўкраіне як ніколі патрэбнае супрацоўніцтва з беларускай апазіцыяй, бо Злучаныя Штаты ўзялі курс на вывядзенне кіраўніка Беларусі з палітычнай ізаляцыі, а гэта ў сваю чаргу стварае рызыкі для Кіева. Як сцвярджае «Еўрапейская праўда», на сустрэчы Зяленскі і Ціханаўская абмяркоўвалі магчымасць пачатку міжнароднага крымінальнага пераследу Лукашэнкі. І калі ён будзе абвешчаны ў вышук, то гэта закрые любыя магчымасці для закулісных перамоваў, напрыклад, па транзіце беларускага калію праз украінскія порты пасля заключэння мірнай дамовы. Таму сустрэчу ў Вільні аналітыкі называюць сігналам афіцыйнага Кіева, што падобныя планы немагчымыя без яго дазволу.